Добрый день, поважанные сябры. Я зараз нахожусь в нашей Слонимской районной библиотеке имени Якуба Колеса и хочу познакомить вас вот с такой пригожей книжкой, которая называется «Историчная мозаика Слонимщины». В минулом году мне пошанцевало выдать две книги, присвяченные историчной мозаице Слонимщины. Это своеасаблівыя такие выданні, подобных якіх не мае ні один район нашей Беларуси. Я меркаваў, каб гэтыя книги вышли до Дня письменности, але одна трошки ранее вышла, іншая чуть-чуть поздней, но тем не менш это выданні вышли, и сёлета праходзіў краязнаўчы форум у Мінску, и гэтыя две книги были названы лепшими краязнаўчымі выданнямі республики за минулые 3 годы, и это вельмі радуе, потому что сапраўды прыгожае выданне, дзе адлюстравана гісторыя нашай Слонимшчыны у фотаздымках. Менавіта па гадах. Вельмі шмат рэдкіх, да кожнага артыкула вельмі шмат апублікавана рэдкіх фотаздымкаў з гісторыі слонимскай зямлі, з гісторыі лёсаў людзей, с историей нашей культуры Слонимщины. Все, что связано со Слонимщиной, что мне удалось за годов 30 знайсці, адшукаць, увайшло у эту книгу. Вельмі шмат таких архивных фотаздымкаў, архивных документов, потому что, в апошні час люди не вельмі любят много читать, и они лепш будут разглядывать фотаздымки. Так что эта книга для тех, кому нема калі пачытаць нешта, яны паглядзяць на здымачак, і калі ім здымак спадабаецца, яны могуць прачытаць, што на здымку адлюстравана, хто на здымку сфотаграфаваны. І праз 2 тамы, это у мяне другая кніга, а праз першыя і другія тамы, калі яны гэтыя тамы 2 прачытаюць ці проста прагартаюць, вельмі шмат даведаюцца пра гісторыю нашай слонимскай зямлі. Зараз я рыхтую 3-ю книгу, уже трошки цяжэй рыхтаваць, потому что вельмі мало рэдкіх фотаздымкаў знаходзіцца, але яны все-таки знаходзяцца. Я думаю, калі мы будем жывыя, здаровыя, 10 праз год выйдзе і 3-й том гістарычнай мозаікі Слонимшчыны. Так что, калі ласка, кого зацікавіць гэтае выданне, вы яго можете набыць у кнігарнях нашай Беларусі, а таксама пагартаць, пачытаць у нашай Слонимской районной библиотецы, да и в іншых библиотеках Слонимского района гэтае выданне ёсць, калі няма другого тома, то есть 1 ці 2 адразу. И я спадзяюся, что гэтыя выданні вам спадабаюцца, и запрашаю всех слонимцаў, кого можа ёсць рэдкія здымкі там 80-х, 70-х, 60-х и ранейшие нашего Слонима ці людзей. Калі ласка, буду вельмі рады, калі вы адгукнецеся і нешта прапануеце для новых выданняў. Дарэчы, такія выпадкі былі, і вельмі шмат слонимцаў дапамагала, тому што асобныя артыкульчыкі друкаваліся на старонках, на маёй старонцы ВКонтакте, и прапановывали эти здымки, я всем удзячны. Многие здымки вошли в 1-й том и в другие со спасылкой, кто гэта мне эти здымки дал. Так что я усіх закликаю до супрацоўніцтва и до вывучэння нашей гісторыі Слонимской зямлі. Дякую.